У хуткім часе ў Беларусі з'явіцца забытая з савецкіх часоў адміністратыўная адказнасць за беспрацоўе. На адмысловай нарадзе кіраўнік краіны загадаў чыноўнікам да канца месяца падрыхтаваць дакумент дэкрэту. Паводле дакументу працаздольныя грамадзяне, якія цягам 6 месяцаў не выплачвалі падаткаў, будуць абавязаныя раз на год выплачваць збор памерам 20 базавых велічыняў. За ўхіленне, несвоечасовую або няпоўную выплату гэтага збору будзе прадугледжана административная отказность. Каждый гражданин Беларуси, он платит налоги, покупая хлеб, молоко, даже если вдруг он задействован в теневой экономике и не получает официально доходов. Приходя в магазин, он фактически оплачивает все налоги, потому что все налоги, как косвенные, так и прямые, они все равно вкладываются в цену. Улады адносяць да дармаедаў ажно 400 тысяч асобаў, што, праўда, не з усіх будуць здымаць гэты збор. Плануецца стварыць спіс асобных катэгорыяў грамадзянаў, якіх вызваляць ад выплаты. Да такіх групаў будуць аднесены, напрыклад, непрацаздольныя або тых, хто выхоўвае дзяцей. Ну, как вам сказать, в какой-то мере это правильно, на мой взгляд, потому что много слишком, даже в моем окружении, молодых людей, которые нигде не работают, живут за счет родителей. Другое дело, что я не специалист, и нужно, наверное, учесть еще много всяких нюансов. Потому что человек сам выбирает, он может не хотеть работать, как бы он сам выбирает, что ему делать, так что почему его штрафовать из-за его мнения, как бы. А как это будет выглядеть? За какие деньги его? Как с него будут деньги брать, если он не работает? Какие деньги с него будут брать? З ініцыятыву штрафаваць і караць беспрацоўных арыштамі выступіла Міністэрства ўнутраных справаў. Пасля ўхвалення ідэі Александром Лукашенко адпаведны дэкрэт быў распрацаваны Міністэрствам працы і сацыяльнай абароны. Урадоўцы папярэджваюць таксама, што збор за дармаедства не легалізуе шэрага заробку ці бізнесу. Калі падатковая інспекцыя знойдзе факты таго, што асоба ўсё ж такі атрымлівала прыбытак, супраць яе будуць ужытыя дадатковыя санкцыі. Олег Рашкоў, Белсат.